Недзе на палесе жылі-былі дзед і баба. Хата іх стаяла ў лесе. Дзед быў лесніком, а баба гаспадарыла дома. Жылі яны сабе да пажывалі. Але адным звычайным днём здарылася незвычайная рэч. Бабуля знайшла сярод бульбы зачараванага хлопчыка, маленькага, з блакітнымі вачыма і валасамі колеру льна. Здзівіліся, канешне, старыя. Ніколі такога цуда яны не бачылі ў сваім жыцці. Ды што ўжо рабіць? Пакінулі маленькага хлопчыка сабе, назвалі яго Бульбінкай і пачалі расціць як свайго ўнука. Ён быў маленькага росту, дапытлівы і галасісты, а скакаў увогуле як конік. Як жа хлопчык змог ператварыцца ў бульбу? Адкуль ён з'явіўся? Якія прыгоды чакаюць яго? Ці зможа сустрэць ён сапраўднага сябра? Завітвайце ў нашу бібліятэку і шукайце адказы на пытанні у аповесці казкі Леаніда Прокшы «Незвычайныя прыгоды хлопчыка Бульбінкі».